Беларусы павінны захаваць у вяках бясцэнную спадчыну, вялікую перамогу. Аб гэтым гаворыцца ў віншаванні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі суайчыннікам у сувязі 75-годзін перамогі. Беларусь азначае гэту знаменальную дату ў няпросты час. Аднак нашы сённяшнія цяжкасці цьмянеюць перад нягодамі і стратамі, што выпалі на долю гераічнага пакалення, якое выратавала свет ад карышневай чумы, адзначыў кіраўнік дзяржавы. Мы бясконца ўдзячны ветэранам, які ў гэты свяшчыны для ўсяго народа дзень разам з намі. Даём даніну павагі патрыятызму, стойкасці і працавітасці працаўнікоў тылу. Схіляем галову ў памяць аб тых, хто не ўбачыў майскі салют і перамогі 1945 года. Перад горам маці, якія не дашакаліся сваіх сыноў і дачок. Смуткуем і помнім аб усіх ахвярах той страшнай вайны. Аднак жыццё заўсёды перамагае смерць, таму беларусы павінны захаваць у вяках гэту бясцэнную спадчыну, нашу вялікую перамогу. Свята шанаваць і абараняць яе ад паклёпу і фальсіфікацыі. Прэзідэнт пажадаў суайчыннікам мірнага неба, здароўя, шчасця, дабрабыту і новых здзяйсненняў на карысць роднай Беларусі. У Гомелі ў рашыстасці з нагоды 75-й гадавіны перамогі Вялікай Айчыннай вайне сёння распачаліся з ускладання вянкоў і кветак да мемарыяла «Вечны агонь». Прыняць удзел у мітынгу разам з гамяльчанамі прыйшлі кіраўнікі вобласці і горада, прадстаўнікі працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый. Зараз у рэгіёне пражываюць 702 ветэраны вайны, 395 з якіх прымалі непасрэдны ўдзел у баях. Сёння ў Беларусі праводзіцца значная работа па ўвекавечванні памяці загінуўшых. У выніку пошукавай дзейнасці толькі ў мінулым годзе на мемарыяльныя пліты ў Гомельскай вобласці нанесены прозвішчы больш як 4000 раней невядомых салдат і афіцэраў. На сённяшні мітынг многія гамяльчане прыйшлі з фотаздымкамі сваіх родных, удзельнікаў Вялікай Айчыннай. Нават пасля завяршэння мітынгу сюды працягвалі прыходзіць людзі, каб ушанаваць памяць загінуўшых і павіншаваць адзін аднаго з гадавінай перамогі. Сюды ж прыязджалі і члены ваенна-гістарычнага клубнага аб'яднання «Гонар мундзіра». 9 мая яны па ўласнай ініцыятыве здзейснілі праезд ваеннай тэхнікі па вуліцах Гомеля. Кажуць, што ўсюды сустракалі самае цёплае стаўленне з боку гараджан. Дзень перамогі – свята, якое не толькі аб'ядноўвае, выклікае пачуццё гонару за сваю радзіму. Беларусь памятае, памятаем кожнага. Рэспубліканская акцыя прайшла напярэдадні 9 мая ў нашай краіне. У гэтыя дні бадай у кожнай сям'і ўзгадваюць тых, хто абараняў радзіму. Гэта людзі, чыё жыццё ў гады Вялікай Айчыннай вайны стала сплавам мужнасці, стойкасці, самаадданасці. Менавіта ім мы ўдзячныя за сваё мірнае жыццё. Сёлета ў акцыі прымала ўдзел мноства арганізацый, ведамстваў і дзяржаўных структур. Сярод іх і супрацоўнікі ўпраўлення следчага камітэта па Гомельскай вобласці. Яны наведалі мемарыял памяці дзецям ахвярам Вялікай Айчыннай вайны ў вёсцы Чырвоны бераг Жлобінскага раёна. Нагадаем, у гэтым населеным пункце размяшчаўся адзін з буйнейшых дзіцячых донарскіх канцлагераў. Тут трымалі хлопчыкаў і дзяўчынак. Ім было ад 8 да 14 гадоў. Іх сілы адбіралі ў мацярэй у Жлобінскім, Рагачоўскім, Добрушскім і іншых раёнах. У маленькіх бралі кроў для нацысцкіх салдат і афіцэраў. Тых, хто заставаўся ў жывых, адпраўлялі ў Германію. Выжывалі ўрэшце нямногія. Наведвальнікаў мемарыяла як бы сустракае скульптура дзяўчынкі з узнятымі ўгору рукамі. Цэнтр кампазіцыі Плошча Сонца. Прамяні алея разыходзяцца па яблыневым садзе. Адзін з іх праходзіць праз імправізаваны мёртвы клас з пустых белых парт і школьнай дошкі. На ёй перадсмяротны ліст 15-гадовай Каці Сусанінай да бацькі. На Плошчы Сонца белы паруснік, які сімвалізуе мары, якім не наканавана было спраўдзіцца. Побач 24 мальберты з дзіцячымі малюнкамі. Далучылася да акцыі Беларускае таварыства Чырвонага крыжа, яго абласная арганізацыя і валанцёры. Яны ўсклалі кветкі да мемарыяла «Аперацыя Багратіён» у Светлагорскім раёне. Увогуле, першая дэкада мая важны для таварыства перыяд, калі адзначаецца шмат знакавых дат. Але, бадай, галоўнае ўсё ж такі тая, без якой немагчымымі былі б усе астатнія – дзень перамогі. Таму словы падзякі тым, хто ваяваў і загінуў, самае малое, што можна зрабіць з нагоды яе 75-годзя. Памятаць – значыць жыць далей. Памятае кожны з нас, кожны чалавек, кожны горад. Гомель памятае. Гэта назва грамадзянска-патрыятычнай акцыі, якую Гомельскі гарадскі камітэт Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі правёў на алеі герояў. Напярэдадні дня перамогі моладзь запаліла лампадкамі каля 41 стэлы з імёнамі герояў Савецкага саюза і поўных кавалераў ордэна славы, якія з'яўляюцца ўраджэнцамі горада ці вызвалялі яго падчас Вялікай Айчыннай. У завяршэнні моладзь выклала запаленымі лампадкамі лічбу 75. Акцыя заклікана выхоўваць у падрастаючага пакалення паважлівае стаўленне да гісторыі сваёй радзімы, подвігаў ветэранаў вайны. Дарэчы, гэта не адзінае мерапрыемства, якую члены БРСМ правялі ў рамках святкавання 75-й гадавіны перамогі.
На жаль, з-за пандемії святкування Дня перемоги проходять у абсолютно іншому форматі, але ні один ветеран, який живе на Гомельщині, не забиті. Яни наша непорывная сувязь з героїчним минулим. Усі ветерани країни отримали віншування під час республіканської акції «Солдати перемоги». Наприклад, урочистості пройшли побач домом удельниці війни гомельчанки Аеліти Самсонової. Свой бойовий шлях яна почала в Україні, а завершила у Берліні. Переможна весна 45-го і зараз один з самих яскравих успамінов. Ветерану вручили медаль 75 год перемоги у Великой Отечественной войне и организовали для ее невеликий концерт. Гостей чакала, але такий масштаб мероприемства приємно здивив, означила Аеліта Івановна. А супрацовники Центра культуры Гомельского района зробили музычный подарунок Александру Подлипскому. Усю необходную аппаратуру уладковали каля дома ветерана. Александр Трофимович был партизаном, затем змагался у родах Червоной армии. Удельничал у операции «Багратион», вызволял нашу Беларусь от немецко-фашистских захопников. Мае множество узнагород за отважную службу родиме. У гості до ветерану Великої Отчини Василя Пабаруєва і Миколая Дубкова. Напередодні свята приходили представники Новобєлецької адміністрації, районного совету ветеранів Білої Русі і городського воєнкомата. У опошній структури була особлива ганорова місія – уручити билим солдатам юбілейні медалі 75 годів перемоги у Великої Отчинній війні. Для ветерану так само музичний подарунок – попури на воєнну тему виконання гомельських городських оркестрів і проход військового підрозділення. Після завершення мероприємства ветерани признаются, у гэты час узгадывали войну. И той самый первый бой, коли не верилося, что отрымается выжить. Напередодні Дня перемоги у Беларусі провели обследование и реконструкцию існуючих военных помников. До этой высокородной справы долучилися и буйные предприемства. Гомельский филиал акционерного товариства «Газпром Трансгаз Беларусь» провел добраупорядкование и ремонт мемориала у вёсцы Рудня Теляшковская Гомельского района. Гэты помник мясовые жыхары у 70-х годах минулого стагодия узвяли у память об своих загинувших земляках. На плитах имены 116 человек с 4 вёсок. Специалисты филиала Гомельского управления магистральных газопроводов не только провели масштабное добраупорядкование, але и опрацовали помник с сучасными материалами, узмацнили стелы, на яких з'явилися расколины, а так само изменили плиты с именами загинувших. За час реализации проекта работники акционерного товариства «Газпром Трансгаз Беларусь» за уластные сродки предприемства провели у парадок 75 помников Великой Отечественной войны. Не только проводится у належный вид иснующие, але и открываются новые помники. Памятный знак, присвященный подвигу пограничников на передодні Дня перемоги, з'явився у вёсцы Муляровка Петриковского района. Его присвятили подвигу воинов-пограничников. Менавіта яны першими сярод советских солдат сустрели удар немецких захопников. Даніну поваги героям-пограничникам отдали подчас урочистого митингу. Место установки памятного знака на супраць станции Муляровка выбрали не выпадково. Уже у самом початку войны Липень-жнівні 1941 года на території Петриковського району велися жорсткі бої з фашистами. Пограничники оховували тил діючої армії, оказували упарте супротивлення ворогу. Основні оборонні бої велися уздовж чигунки. У одним з їх пограничники ущент розгромили елітну німецьку часть. На жаль, стратили і 25 своїх бойців. «Небесный тихоход» – лиричную комедию под такой назвой подрыхтовал Гомельский облдрамтеатр. Премьеру просвятили 75-годию Великой Перемоги. По сценарию «Три лепшие сябры» фронтовые летчики дали один одному слово не улюбляться до конца войны. Але раптом их объединяют жаночи эскадрилей. И мужчины один за одним порушают обещания. До чего это проведе? Отказы глядач доведается у спектакля. Поглядеть его можно на YouTube-канале Гомельского облдрамтеатра. Запись будет доступна до 10 мая. И еще одна премьера. На телеканале «Беларусь-4 Гомель» короткометражный фильм «Письмо из минулого» будет упершиню показаны на телебачении. Удел у здымках примали гомельские реконструкторы. Сюжет стушки заснованы на реальных подеях. На болоте в Ленинградской области знойдены советский танк, экипаж якого загинул. Сярод особистых речей у бойцов – опошнее письмо механика-водителя своей жонцы. Развитальные слова открывают обставины гибели танкистов, яких лишили зниклыми без весток. Глядите сегодня на телеканале «Беларусь-4 Гомель» 21:10.